Сумясціць навуку і творчасць задача не з лёгкіх, але ўсе туры алімпіяды для філолагаў, а ў маладзежні спаборнічалі тыя, хто захапляецца беларускай мовай і літаратурай, пабудаваны менавіта такім чынам. Напісаць звычайны водгук на адных эмоцыях не атрымаецца. Патрэбна абгрунтаваць свае думкі па-мастацку прыгожа і па-навуковаму лаканічна. Так ці інакш, але члены журы засталіся задаволены, чытаючы работы юных мовазнаўцаў. Были працы, вот калі максимальная колькасць балаў выстаўляецца, скажем так, 40, то былі працы, за якія хацелася выставіць 40 балаў. Это значит, што дзеці падышлі творча да гэтых прац, праявілі, скажем так, арыгінальнасць іх напісання. Амаль кожны трэці ўдзельнік паехаў дадому з дыпломам. Калі пару дзесяцігоддзяў таму на групу тых жа 10класнікаў выпісваліся толькі 3 ўзнагароды, то сёння журы адзначае 8 чалавек. І, напэўна, гэта правільна. Усё ж старанні настаўнікаў і іх выхаванцаў павінны быць узнагароджаны. Тым больш, што школьнікі заўсёды стараюцца знайсці новыя вобразы і падыходы пры выкананні заданняў. Часцей за іншых пры ўручэнні дыпломаў падымаліся на сцэну 14-й школы прадстаўнікі Барысаўскага района. Але ў кожнай дэлегацыі ёсць свае героі дня. Заданні былі нелёгкімі, но але ж мы алімпіяднікі. Мой дыплом, ён дае мне мэту змагацца і змагацца. Я буду рыхтавацца да рэспублікі, як і ў мінулым годзе, і як у гэтым на зборах у Майра. Таксама мне ёсць яшчэ адна радасць, што мой брат узяў 3-й дыплом па працы. Таксама суддзі адзначылі, што ў наступным годзе, магчыма, для філолагаў вернецца тур па вусным выказванні. А пакуль пераможцы і прызёры па ўсіх прадметах будуць рыхтавацца да фінальнага этапу рэспубліканскай алімпіяды. Адбудзецца ён вясной у розных навучальных установах Беларусі. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.